Адкуль пайшло свята. Хвала Христу, поважані слухачі і глядачі YouTube-канала Радіо Марія. З вами Анастасія Авдєвіч і отець Маріянин Константин Анашко. Хвала Христу, Ойче. Хвала навеки, вітаю всіх слухачів і глядачів. Сёння мы знаходзімся у касцёле імя беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, што месціцца ў Сухарова, Менск. І гэта не выпадкова, бо размаўляць мы будзем пра беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі. У гэтым годзе будзе святкавацца 170-годдзе, так? З моманту прыняцця дагмата аб беззаганным зачацці. Дарэчы, пытанне досыць складанае і як для тэолагаў, так, як для багасловаў, так і для нас, простых светскіх асоб. І вось отец падрыхтаваўся, і он будзе адказваць нам на ўсе складаныя пытанні і патлумачыць нам, што ж гэта за урачыстасць і які сэнс увогуле укладаецца ў беззаганнае зачацце. Давайте на пачатку попрошу по супольнай малітве і потым пачнем з першых пытанняў. Давайте, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Просим Тебе, прийди Дух Святий, освяти наше серце, наш розум, каб ми почули все тое, що хочеш нам сказати, і тільки тое, що Ти хочеш нам сказати. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Отец, дазволюся пачаць з жарту. Вось урачыстасць беззаганнага зачацця мы святкуем 9 у гэтым годзе, але увогуле 8 снежня, так? А Божае нараджэнне 25-го. Так. Як так сталася? У гэтым годзе святкуем 9-го з такой тэхнічнай прычыне, бо 8 снежня прыпадае другая нядзеля адвенту, таму, паколькі яна літургічна важнее, каб гэтая урачыстасць не знікла, яна перанесена на панядзелак. Увогуле трэба зазначыць на пачатку, што беззаганнае зачацце гэта асобная урачыстасць. І урачыстасць нараджэння Хрыста гэта асобныя две праўды дагматычныя, можна сказаць. Калі мы гаворым пра беззаганнае зачацце 8 снежня, мы маем на ўвазе зачацце Марыі ад яе бацькоў, не зачацце Езуса у Марыі ад Духа Святога. Это значыць уцелаўленне ці тое, што мы святкуем 25 сакавіка на звеставанні. Гэта розныя две рэчы. Пра беззаганнае зачацце мы кажам пра зачацце самой Марыі ад бацькоў Яўхіма і Ганны. І таму 8 снежня гэта зачацце Марыі. Яно лагічна, тэалагічна рыхтуе нас да Божага нараджэння 25-го, але так фармальна гэта две розныя рэчы. Так як сказаў, гэта дагмат пра тое, што Марыя, гледзячы на будучыя заслугі Хрыста, яна была зачатая без граху першароднага. Гэта не можна блытаць з уцелаўленнем, са звеставаннем, з зачаццем Езуса. Менавіта дата 8 снежня, яна была абрана выпадкова ці не? Не. У гэты дзень, 8 снежня 1854 года, папа Пій IX булай, таким документам важным, якая называлася «Ineffabilis Deus», «Невымоўны Бог» перакладаецца. Ён у базыліцы святого Пятра у прысутнасці біскупаў, кардыналаў, 140 біскупаў, больш за 50 кардыналаў было, абвясціў гэты дагмат аб беззаганным зачацці. Яшчэ раней у гэты дзень святкавалася літургічнае свята беззаганнага зачацця, але менавіта 170 год таму, як вы зазначылі, папа афіцыйна зрабіў гэта дагматам абавязковым для ўсіх хрысціянаў, для ўсіх католікаў. То бок 8 снежня менавіта таму, што ў гэты дзень быў прыняты гэты дагмат. А ці ёсць што пачытаць нам? Ёсць, магу нават гэты фрагмент прачытаць, каб мы пачулі. Гэта доўгі дакумент, вельмі цікавы, дарэчы, ёсць на беларускай мове для тых, хто жадае азнаёміцца, раю вельмі, і ў каментарах мы пакінем лінк, ссылку на гэта. А вось гэты менавіта фрагмент пра абвяшчэнне, я яго зачытаю. «Уладай Езуса Хрыста, нашага Пана, святых апосталаў Пятра і Паўла, і сваёй уласнай мы абвяшчаем, пастанаўляем і вызначаем, што вучэнне, згодна з якім Найсвяцейшая Дзева Марыя у першы момант свайго зачацця
асабліваю ласкаю і прывілеем усімагутнага Бога дзеля прадбачных заслугаў Езуса Хрыста, збаўцы роду чалавечага, была захаваная некранутаю ніякай плямаю першароднага граху. Было аб'яўлена Богам, і таму усе вернікі павінны з непахіснай верай заўсёды яго вызнаваць. Гэта той фрагмент, які кажа нам менавіта абвяшчэнне дагмату. І дагмат быў прыняты, як вы ўжо казалі, у 1854 годзе. А як увогуле прыйшлі да гэтай высновы? І якія, магчыма, сумненні там былі ў людзей да гэтай даты? Вось як прыйшлі да гэтай высновы? Это даволі позні дагмат, так? Так. Свядомасць выключнай святасці ці безгрэшнасці Марыі, яе чысціні, яе цнатлівасці, перакананне, што яна была вольная ад усялякага граху індывідуальнага, такога дарослага. Такая свядомасць была ў касцёле заўсёды, з самых старажытных часоў. Ужо айцы касцёла, напрыклад, святы Аўгустын назвалі яе чыстай, беззаганнай, нявіннай, гэта значыць вольнай ад граху. Яшчэ ў 7 стагоддзі у Візантыі 9 снежня пачалі святкаваць свята зачацця святой Ганны, это значыць мамы Марыі. Яно адносіцца да спосабу, як Марыя была зачатая. Ужо тады адрознівала звеставанне Марыі ад зачацця Марыі. Яно хутка распаўсюдзілася па Еўропе. Праўда пра цнатлівасць, святасць Марыі, яно прысутнічала і ў пабожнасці, такой народнай, рэлігійнай свядомасці вернікаў. Папы ўстанавілі афіцыі, значыць, малітву брэвіярыя, які менавіта на гэты дзень пра зачацце без граху Марыі. Зрабілі ўласную імшу, это значыць, як ёсць імша там за святых, ёсць імша на Божае нараджэнне, зрабілі імшу пра безаганнае зачацце, стваралі набажэнствы, гадзінкі, напрыклад, ведаем, такая даволі старажытная, гадзінкі да безаганнага зачацця. У літаніі ларэтанскай, якая ў 13 стагоддзі з'явілася, маем две, пазней былі даданыя, праўда, два заклікі: маці беззаганная і пазней каралева без граху першароднага зачатая, якія пра гэта кажуць. У 1477 годзе, каля 4 стагоддзяў да дагмату, папа Сікст IV у Рыме устанаўлівае такое свята, а пазней праз 100 год папа Пій V для ўсяго касцёла яго распаўсюджвае. Канешне, аднак сама праўда, доўгія вякі, гэта паколькі не быў дагмат, значыць, можна было з ім не згаджацца ці верыць, не верыць. І тэалагічна гэта быў такі пункт, прадмет доўгіх тэалагічных спрэчак. Напрыклад, дамініканцы ўслед за святым Тамашом з Аквіну выступалі супраць безаганнага зачацця. Таксама знакаміты такі цыстэрс Бернард з Клерво, хоць ён сам быў такім мастадонтам марыялогіі, марыйнасці, але ён менавіта не згаджаўся з гэтым. Значыць, трэба падкрэсліць, яны не выступалі супраць святасці Марыі ці таго, што яна была без граху, але яны не прымалі таго, што менавіта ў момант зачацця, што яна была вольная ад першароднага граху. Даходзіла нават да такіх дыспутаў, спрэчак, узаемных абвінавачванняў у ерасе. І папы, каб вось гэта суцішыць неяк, супакоіць, стараліся і канчаткова закрыць гэтую тэму, розныя выдавалі дэкрэты. І ў 1849 годзе папа Пій IX вырашыў зрабіць такую, па-нашаму, апытанку, рассылае па ўсім свеце біскупам ліст спецыяльны, энцыкліку, якой задае пытанне, як вось гэтае пытанне ў іх дыяцэзіях, у набожнасці людзей, як яны да гэтага ставяцца. І папа атрымаў 604 адказы ад 604 біскупаў. З іх толькі 4 ці 5 былі негатыўныя, яны не згаджаліся з гэтай праўдай. Там каля 20, здаецца, ці 24 яны прымалі безаганнае зачацце, але не бачылі патрэбы абвяшчаць дагмат афіцыйна. А ўсе іншыя былі адназначна, так, нават як папа Пій апісвае, такой эйфарыі такой прынялі, адназначна забылі. І тады ён праз 5 год выдае 8 снежня гэты дэкрэт. То бок, гэта быў такі агульны вынік. Так, гэта быў працэс. Гэта ў апытанкі, і тым самым пытанне безаганнай зачацці ўжо было тэалагічна закрытым для нас.
Добра, але вось калі мы кажам пра Найсвяцейшую Панну Марыю, усё ж такі яна мела сям'ю, з якой яна паходзіла. Калісьці яна таксама была маладой дзяўчынай, дзяўчынкай і, дарэчы, немаўляткам. У якой сям'і яна нарадзілася? Хто былі яе бацькі? Вось чаму менавіта пан Бог абраў Яўхіма і Ганну, менавіта яе, каб здзейсніць далей свае планы? Ну, так, Марыя нарадзілася ў звычайнай, абсалютна звычайным такім плане біблійным ці звычайнай габрэйскай сям'і. Яўхіма і Ганну імёны бацькоў мы ведаем з традыцыі з касцёла, з апокрыфаў, з розных святаў, якія былі. Ёсць розныя легенды, звязаныя з жыццём, з дзяцінствам Марыі, але абсалютна, вось, скажем так, зачацце ці працэс, як Марыя з'явілася на свет, это было абсалютна звычайнае з удзелам двух бацькоў. Это значыць не тое самае, як быў зачаты Езус пад дзеяннем Духа Святога. Бог выбраў, ну, можам толькі здагадвацца, Бог выбраў Марыю, таму што яна некалі адкажа яму так. Таксама выбраў, напэўна, таму што яна была з роду Давіда. І важна зазначыць, і папы гэта зазначалі, калі вось казалі пра гэты дагмат, што Бог выбраў Марыю яшчэ раней, яшчэ ў часы, вось, калі пасля грэхападзення ўжо Бог тады задумаў такі цудоўны, містычны спосаб, якім збавіць свет, што пашле свайго сына. І для гэта яму спатрэбілася такое прыгожае, чысты дом, начынне, можна так сказаць, што сын, які павінен быў стаць чалавекам, ён таксама павінен нарадзіцца у такім святым, можна сказаць, ад святой жанчыны, ад святой маці. І вось папа Александр VII, напрыклад, падкрэслівае, што душа Дзевы Марыі у першую ж хвіліну стварэння і злучэння з целам, гэта ў самы першы момант, была захаваная некранутай першародным грахом дзеля заслугаў Хрыста. І важна тут зазначыць, што вось Марыя з рэальнай звычайнай сям'і паходзіць, і праўда пра безаганнае зачацце нам адкрывае тое, што Бог мае план. Пасля грэхападзення Адама і Евы Бог сваёй міласэрнасцю, у любові да чалавека вырашыў збавіць, такі прыдумаў цудоўную стратэгію, цудоўны план збавіць нас праз муку у Хрыста ў васкрасенні і праз уцелаўленне. Гэта значыць, сам стаў чалавекам, таму што мы, як людзі, як чалавекі, не справіліся. І таму выбраў, падрыхтаваў для свайго сына, як вучыць папа у гэтай буллі, дакуменце дагматычным, ось абвяшчэнне, там гэта прыгожа напісана, падрыхтаваў Марыю ўжо загадзя, нават перад нараджэннем, для таго, каб нарадзіла Езуса Хрыста. І цікава, папа зазначае, што Бог настолькі ўзлюбіў яе панад усімі стварэннямі, што ён знайшоў у ёй сабе незвычайнае ўпадабанне. Это значыць, яна спадабалася Богу. Можна так сказаць, чалавечай мовай Бог у ёй закахаўся ў сваім стварэнні. І папа так цікава кажа, што ён надзяліў яе багаццям столькі ласкаў, столькі дароў, што па-за Богам нават не можна сабе уявіць нічога большага. Значыць, святасць Бога, Святой Тройцы, і з усіх святых анёлаў, з усяго стварэння, вось Марыя стаіць як вяршыня гэтага, адначасова сама з'яўляецца стварэннем. Это значыць, вельмі прыгожае такі злучэнне ў Марыі. Яна ідэальная, дасканалая, створаная Богом такой, і адначасова рэальная, абсалютна земская, абсалютна звычайная дзяўчына. Яна вось гэтую прывілей ці гэты дар Божы яна пацвярджае, калі скажа Богу так. Яна гэта пацвярджае. І таму яна таксама, як яна нас разумее, яна дасведчыла эмоцыі, цярпенні, боль, можа нават дасведчыла смерці. То есть у нашым у каталіцкім разуменні мы кажам пра небаўзяцце, усходнія касцёлы кажуць пра успенне. Но як гэта адбывалася, мы можам толькі гадаць, некалі нам Бог, прабачце, гэта пакажуць. Але што Марыя, такое, казалі святыя, дасканалае такое начынне, арцытвор Бога. Таму гэта і рэальнае, і ідэальнае адначасова. Калі мы з вами рыхтаваліся, вы прыгадалі такі момант, што калі Найсвяцейшая Панна з'явілася ў Люрдзе, так? Вось яна сама абвясціла, што з'яўляецца безаганным зачаццем.
Гэта, то бок, вядомы такі ўжо факт. Яна пацвердзіла. І таксама хачу падкрэсліць, ці правільна я разумею, і нашы гледачы, і слухачы, што вось безаганнае зачацце гэта быў такі дар, падарунак, простымі словамі кажучы, так, пані Марыі ад Бога. Так. Гэта нават важна, што вы гэта назвалі, падкрэслі, таму што часам святасць Марыі ці беззаганнае зачацце, беззаганнасць Марыі, мы блытаем з такім, што вось яна была, ніколі не саграшыла, была верная Богу, і гэта праўда, але вось сам факт, што яна была вольна ад першароднага граху, гэта дар Бога. Тут трэба назваць, спадзяюся, нашы гледачы, слухачы разумеюць, што такое першародны грэх. Гэта не нашы індывідуальныя ўчынкі, толькі тое, з чым мы нараджаемся. Тое, што нам перадаецца як такая спадчына, як гены, як валасы, як колер, там, як характар ад нашых бацькоў і ад першых людзей. І Марыю выбраў Бог, як было цікава, папа Пій у гэтай буллі кажа, менавіта ёй Бог пажадаў даць свайго адзінага сына і даць так, што ён будзе адначасова тым самым супольным сынам і Бога, Айца, і Панны Марыі. І у пэўным сэнсе Христос сам яе выбраў, бо Христос, як Сын Божий, ён існаваў адвечна. І гэта дар, прывілей, вы правільна кажаце, не заслугі Маці Божай, а заслугі Христа. Яна гэты дар атрымала. Памятаем, што у Бога няма часу, у Бога няма гэтых катэгорый, у якіх мы жывем. Учора, заўтра, прастора, месца. Яшчэ нават да Лурда, да дагмату у 1830 годзе Марыя аб'яўляецца святой Кацярыне ля Бурэ. І 20 гадоў да дагмату. І ёй яна таксама аб'яўляецца, дае ёй такі захвочвае стварыць медалік, на якім было напісана «Марыя без граху зачатая, маліся за нас». І пазней у Лурдзе, 4 гады пасля гэтага дагмату, яна аб'яўляецца святой Бернадеце, дзе яна кажа «Я ёсць беззаганнае зачацце». То есть уся сутнасць той, кім ёсць Марыя, гэта беззаганнае зачацце. Яна ёсць беззаганнае зачацце, яна ўся беззаганная. Тут важны такі тэалагічны момант і лінгвістычны, пастараюся патлумачыць, што Марыя, яна ўся беззаганная, гэта той, кім яна ёсць. Але не ўсё беззаганнае зачацце, это больш, чым Марыя, беззаганнае зачацце. Патлумачым інакш. Напрыклад, хто я такі, як я сябе акрэслю? Я мужчына, хрысціянін, беларус, католік, святар, марыянін, мінчанін. З гэтага ўсяго для мяне самае важна, напрыклад, марыянін. Гэта самая такая моя большая тоеснасць. Але не ўсе марыяне гэта отец Константин. Марыянін гэта не значыць быць отцом Константином. Гэта нешта большее. Хоць я да гэтага належу. Падобна і з беззаганным зачаццем. Марыя, ўся яе сутнасць гэта быць гэтым святым домам, якім Христос нарадзіўся, але гэта нешта большее. Христос быў беззаганна зачаты таксама, без першароднага граху. У пэўным сэнсе, так разважаючы, да грэхападзення Адам і Ева былі беззаганны. Яны не мелі першароднага граху, яны яго пазней прыдумалі, стварылі, да. І Марыя гэта прывілей, дар Бога, і Марыя яго добра выканала. Такі прыгожы вобраз, ось чаму мы Марыю называем новай Евай. Бог у беззаганным зачаці даў Марыі такую самую святасць, як мела Ева да граху. Але калі Ева, можна сказаць, праверку не прайшла, экзамен не здала, яна саграшыла, Марыя вось гэтае выпрабаванне прайшла, калі сказала Богу так. То есть Ева праз грэх, Ева з Адамам сказалі Богу не. Марыя сказала так, гэты дар выкарыстала, таму яна нават большая, чым Ева. Дзякуй за такі падрабязны адказ. А што пра беззаганнае зачацце нам кажа Біблія? Наўпрост Біблія не кажа нам пра беззаганнае зачацце. Святое Пісанне, наўпрост не, але найчасцей тэолагі, багасловы, калі адносяцца да гэтай праўды, яны ўспамінаюць, першую чаргу, вось менавіта гэты вобраз з кнігі Быцця, 3 раздзел, пра Еву, пра жанчыну, дзе Бог абяцае, што вось жанчына будзе змагацца са змеем, яе патомства струшыць тваю галаву. Гэта быў такі першы намёк.
што Марыя гэта новая Ева, з якой нарадзіўся новы Адам. Таксама тут можна цікавай тэалогіі закапацца, што Еву Бог узяў з Адама з рабра, пазней з Евы нараджаецца новы Адам. Такое, як бы, можна гуляцца ў гэтай прыгожай вобразы. З кнігі Ісаі ёсць момант, дзе вось на Божае нараджэнне ў Адвенце мы гэта спяваем. Вось дева зачне і народзіць сына і дасць яму імя Эммануэль. Вось дева зачне. У кнігі прарока Міхея кажа, пакуль не народзіць тая, што павінна нарадзіць. Увогуле, у Булі, напрыклад, папа Пій IX прыводзіць шмат такіх біблійных вобразаў, которые так косвенно адносяцца да Марыі. Там, напрыклад, пра найпрыгажэйшы сад, які Бог сам пасадзіў, дасканалы сад. Вечнае дрэва, не сапсаванае чарвяком, так кажа. Чыстая крыніца, запячатаная Духом Святым, святыня Бога выбраная, несмяротная, адзіная дачка жыцця, а не смерці, расліна, не гневу, а ласкі. Такі вось прыгожы вобраз, які ў Бібліі... Такі алегорыі, так? І алегорыі і да Маці Божай, да касцёла адносяцца, да Хрыста. У Новым запавеце, ну, калі не гаворым пра Евангеліі дзеі апосталаў, дзе мы гісторыю Марыі Езуса маем апосталу, напрыклад, святы Павел толькі адзін раз успамінае, і то вельмі так косвенна, так вельмі так алегарычна, калі кажа ў лісце да Галатаў пра Хрыста, што народжанага жанчыны, народжанага пад правам. То есть ён цікава чаму, але святы Павел гэтым не займаецца, ён больш Хрыстом займаецца. Таму так наўпрост пра беззаганнае зачацце мы не маем, или, напрыклад, і Трыдэнцкі сабор пазней, кажучы пра гэтую праўду, ён падкрэсліць, што ні ў Бібліі, ні ў айцоў касцёла мы нідзе не знойдзем нічога, што... Прамых радкоў такіх? Не знойдзем нічога, што супярэчыць яе беззаганнасці. То есть, гледзячы на Марыю, гэта ўсё лагічна вынікае з таго, што мы ведаем пра яе са Святога Пісання. Добра, але адсюль маю наступнае пытанне. А ці увогуле былі нейкія дыскусіі? Вось, менавіта да таго года, калі прынялі гэты дагмат. Ці ўсім гэта пытанне беззаганнага зачацця было так відавочна? Ну, вось вы крыху кранулі гэтую тэму, але вось... Это добрае пытанне. Гэта дагмат даволі позні. І, напрыклад, калі чытаем Булу, там ёсць цэлы такі раздзел, папа піша вось пра санкцыі, так званыя, которые ўжо да яго былі, там на тых, хто супярэчыў гэтай праўдзе. І ну, гэта значыць, раз папа выдавалі такія дакументы, значыць, гэта пытанне сур'ёзна такой было месцам дыскусій. І, напрыклад, гэта не быў яшчэ дагмат да папскай Булы, таму можна было не было абавязку прымаць, не прымаць. Беззаганнае зачацце, гэта ідэя Марыі вольнай ад першароднага граху, яно было прысутнае ў касцёле. Але дэбаты на гэтую тэму былі вельмі сур'ёзныя. Супраціўляліся перадусім дамініканцы за святым Тамашом, крыжакі, святы Бернард. Это значыць, яны не сумняваліся ў святасці Марыі, у яе чысціні. Пытанне толькі было менавіта ў гэтым моманце, што яна пры сваім пачацці ўжо была вольна ад першароднага граху. Яны казалі, што, можа, Бог яе пазней звольніў, ачысціў пры нараджэнні ці там пры звеставанні, але яна таксама, як людзі, была да падданая першароднага граху. Чаму? Таму, што была такая тэалагічная праблема, калі Марыя беззаганна зачатая, вольная ад першароднага граху, гэта пярэчыла іншаму дагмату, іншай праўдзе пра тое, што першародны грэх датычыць усіх. І таму усе людзі, якія жылі да Хрыста і пасля яго будуць жыць, яны павінны быць, то есть Христос памёр за ўсіх. Калі Марыя пачатая беззаганна, значыць, яна не мела граху, і за іх Христос не паміраў, бо няма патрэбы. З гэтага пункту нават пра беззаганнае зачацце даходзіла да войнаў паміж гарадамі, там, да тэалагічных дыспутаў, узаемна сябе абвінавачвалі ў ерасі, былі цэлыя канфлікты. І папы у гісторыі, каб вось гэтую напружанасць крыху збіць, каб супакоіць, утрымаць супакой. Спачатку забараняюць публічныя дыскусіі, забараняюць абвінавачваць адзін аднаго, забараняюць казаць на гэтую тэму. У пэўным моманце папы адпаведнымі, хоць у большасці падтрымлівалі гэтую праўду, але вось сам факт, як гэта тэалагічна зразумець, быў такі дыскусійны, і у пэўным моманце папы адпаведнымі лістамі кажуць, загадалі казаць не пра беззаганнае зачацце Марыі, але пра пачацце беззаганнай Марыі. Такая гульня словаў,
але зараз патлумачу. Калі мы кажам пра беззаганнае зачацце Марыі, ну, значыць, ад першага моманту зачацця пад дзеяннем Духа Святога яна была напоўненая Духа Святым вольным ад граху. Гэта такі, не ўсе згаджаліся гэта прыняць. А калі мы кажам пра пачацце беззаганнай Марыі, ну тады яно так неясна, ці мы кажам пра пачацце, ці не. Можа, яна пазней была ачышчана. Мы кажам пра беззаганнае, значыць, яна не мела свайго граху, яна не грашыла, яна была святая. І папы так больш заахвочваюць казаць пра пачацце беззаганнай Марыі. Гэтае пытанне тэалагічнае вырашае ў 13 стагоддзі Ян Дунс Шкот, францішканін, які зазначае, што Марыя была захаваная ад першароднага граху, як бы ўжо загадзя, гледзячы на будучыя заслугі Хрыста. Што гэта значыць? У Бога няма часу, у Бога няма сёння-заўтра, і нават калі Бог уваходзіць у час, то тое, што зрабіў Христос, яно дзейнічае як для ўсіх пакаленняў наперад, так і для таго, што было назад. Як мы у сімвале веры молімся, што Христос зышоў да адхлання. То бок, ці правільна разумею я, каб патлумачыць нашым слухачам і гледачам, гэта мы зараз у сучаснасці ўспрымаем у сэнсе часу, так, што нібыта Марыя прыйшла загадзя, падрыхтаваная, каб нарадзіць Хрыста, а у Бога часу няма. Это значыць, ужо калі Бог запланаваў Марыю, ён ужо ведаў, што зробіць, што будзе Христос, але Бог функцыянуе па-за часам. Для яго сённяшні момент і тое, што было 2000 гадоў таму, ці момант стварэння свету, гэта ўсё адно цэлае. Але нават уваходзячы ў наш час, гэта як бы логіка дзейнічае. Чаму? Таму што, я кажу, Христос зайшоў на Пасху, мы кажам, што Христос вызваліў Адама і ўсіх, хто былі пасля яго. Трыдэнцкі сабор, такі важны сабор, у 16 стагоддзі ён выдае дэкрэт, у якім кажа, што пра паўсюднасць першароднага граху. Гэта была рэакцыя на пратэстантаў. Кажа, што першародны грэх датычыў усіх. Але, падкрэслівае дэкрэт, урачыста зазначае, што гэта не ўключае сюды Дзеву Марыю. Это яшчэ 1545 год, за 300 год да дагмату. Бо ні ў пісанні, ні ў традыцыі, ні ў айцоў касцёла нідзе не знойдзем нічага, такіх лагічных аргументаў пераканаўчых, які супярэчаць гэтаму прывілею. І таму беззаганнае зачацце было паўсюдна прымалі. Багасловы, літургіі, у малітве, францішканцы, тэатынцы распаўсюджвалі шкаплер беззаганнага зачацця, былі айцыпіяры, стваралі касцёлы, кляштары, школы беззаганнага зачацця. Хоць гэта не было такое абавязковае да прыняцця. Айцыпіяры, ад іх менавіта наш заснавальнік Мар'яну, отец Станіслав Паўпчынскі, навучыўся гэтай любові, прыняў гэтую праўду. Вось. Я і хацела спытаць, а давайце падрабязней пра Паўпчынскага. Хто, дзе, калі, чаму? Отец Станіслав ад Езуса Марыі Паўпчынскі, так ён святы, дакладна называецца. Ну, чаму падрабязней? Так, наша кангрэгацыя асабліва у тытуле мае беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, Марыяне ад беззаганнага зачацця. Гэта быў... Да, то бок, вось хочу патлумачыць беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі, наша тэма. Мы здымаем у касцёле беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі з айцом Марыянінам. Беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны. Няма прыпадкаў. Так. Святы Станіслав, гэта паляк, нарадзіўся у 17 стагоддзі ў пачатку, 18 мая, так як Ян Павел II, 1631 года, у такой простай сям'і сялянаў, у вялікай сям'і, здаецца, 8 быў, у Падыгродзе, ну, скажем, у гарах. Польшы, у гарах, ён быў гуралем, значыць, сям'я была пабожная, веруючая, традыцыйная, марыйная. Каб не перасказваць усю біяграфію, яго быў, сям'я была бедная, бацькі даволі рана адышлі. Ён спачатку меў праблемы з вучобай, не мог абсалютна вывучыць алфавіт, таму яго выгналі са школы. Ёсць такі момант, дзе ён маліўся да Марыі і, каб хочучы вярнуцца ў школу, яго паслаў бацька назад пасвіць авечак. Ён маліўся да Марыі і ў адзін момант за адну ноч вывучыў алфавіт і атрымаў здольнасці да іншых навукаў, пайшоў у школу, вучыўся пры піярах, вучыўся у калегіуме езуітаў,
пазней уступіў у ордэн піяраў, таксама слухаў у Варшаве лекцыі бернардынцаў. Гэта значыць, увесь час насычаўся гэтай любоўю да Марыі. У касцёле, дзе яны хадзілі, калі яшчэ вучыўся у калегіуме піяраў, у школе піярскай, яны хадзілі ў нядзелю на імшу, гэта ў касцёл, які быў пад тытулам безаганнага зачацця. І з самага дзяцінства ён палюбіў Марыю безаганную. Калі стаў святаром, ён быў вядомы такі, як душпастар, выхавацель моладзі, выкладчык, напісаў падручнік рыторыкі, напісаў падручнік такі духоўнасці. Казанні вельмі прыгожай казаў, яго прыходзілі слухаць і спавядаліся і будучы кароль Ян Сабескі, і нунцый Антоніо Пігнатэлі, які пазней стаў папам, Інакенцем XII, ён дапамог пазней у такім зацвярджэнні афіцыйным марыянаў. Гэта таксама быў час так званага шведскага патопу, нападаў шведаў на Рэч Паспалітую, войнаў там з Аўстрыяй, з Расіяй, з усіх бакоў са шведамі. Ён бачыў шмат цярпення, смерці, і у піяраў таксама шмат змагаўся з такой, ён быў вельмі такі старанны, дбаў пра дысцыпліну, пра выконванне ўсіх правілаў. Ён таксама хацеў, ужо піяраў прасіў, каб піяры былі марыйныя, таксама не супярэчылі гэтай праўдзе, ён прасіў, каб гэтую праўду ўключыць у канстытуцыю афіцыйна. Яны гэтага не прымалі, не хацелі. Хацеў большага. Так, ён хацеў большага, добра. І ў пэўным моманце ён прымае рашэнне адысці і заснаваць ужо свой ордэн, сваю кангрэгацыю. То бок гэта досыць такі смелы крок. Вельмі смелы, радыкальны на той момант. Вельмі смелы радыкальны крок. Ён з'яўляецца заснавальнікам ордэна ці кангрэгацыі айцум? Тады гэта яшчэ можна было назваць ордэнам. Тады былі розніцы: шлюбы простыя, шлюбы ўрачыстыя. Не будзем гэтым блытаць галаву нашим слухачам. Сёння гэта называецца конгрегацыю клерикорум марыянорум иммакулята концепцыя Беатрыцы Вернис Марыя. То есть конгрегацыя ксяндзоў марыянаў, даслоўна, безаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Сёння гэта кангрэгацыя. Тады гэта быў ордэн, але гэта розніца толькі ў назве. Гэты нюанс уже можна. Сэнс застаўся той. Сэнс застаўся той жа. 11 снежня ён прымае, складвае так званую обляцыю, пасвячэнне, дзе ён апранае белы хабіт на чэсць Марыі безагана зачатай і праз 3 гады з братамі разам засноўвае першы кляштар у пушчы Карабевскай, сёння называецца Пушча Марыянская, распаўсюджваецца. Гэта праходзіла гісторыя таксама праз розныя тэрапаты, складаная гісторыя. І ў наш харызмат ён укладвае такі 3 галоўныя заданні. Першае — распаўсюджваць і бараніць культ безаганнага зачацця. Отец Станіслав быў гатовы нават жыццё за гэта, праўду, аддаць. Другая — гэта маліцца за памерлых, асабліва пра заступніцтва Марыі, і дапамагаць бедным, убогім. Тады гэта называў дапамагаць пробашчам, у нас не было сваіх парафій, дапамагаць асабліва сацыяльна пакрыўджаным. Укладвае гэта ў наш харызмат. Добра, дзякуй за адказ. Але вось што хачу спытаць. Мы ў нашым касцёле, гэта моя родная, дарэчы, парафія, маем выяву Папчыцкага. Так. Гледачы яе могуць пабачыць, і побач з ім яшчэ адна мужская постаць. Гэта Матулевіч, Папчынскі ў белым хабіце, вы пра гэта распавялі. Матулевіч знаходзіцца ў чырвоным, вы ў чорнай сутане, калі я нічога не блытаю. Як так сталася? Як так сталася? Пачарнела. Пачарнела белы хабіт. Марыяне распаўсюджваліся і па тэрыторыі Рэчы Паспалітай, і прыйшлі ў Партугалію, у Італію, у Чэхіі. Але так неяк лёс склаўся, што паступова адусюль праз розныя месцы марыянаў выгналі. У Партугаліі змяніліся улады, у Італіі прыйшоў Напалеон, пазачыняў, марыяне адышлі, пазачыняў кляштары. У Расійскай імперыі пасля падзелу Рэчы Паспалітай забаранілі усе законы ўвогуле прымаць новых. І, напрыклад, у Беларусі, нават на тэрыторыі сучаснай Беларусі, было 2 кляштары, дзе былі яшчэ белыя марыяне. Адзін пад Брэстам, у Камянецкім раёне, Рачна, сёння Рясна называецца. Там быў наш кляштар, і Волпа. І так склалася, што вось да 19 стагоддзя па ўсім свеце пазачыняліся ўсе кляштары,
і застаўся толькі адзін, які на тэрыторыі расійскай імперыі дазволілі, значит, былі дазволены законнікі, але не можна было прымаць новых. У Мар'ямполі, сённяшняя Літва, туды ўсіх пазвадзілі, пасадзілі, і новых не можна было прымаць, і так сядзелі, выміралі. То бок амаль што штучна так стварылі, каб скончыўся. Каб скончыўся закон, і наступіў момант, пачатак 20-го стагоддзя, 1901 гады, калі ва ўсім свеце застаўся толькі адзін мар'янін у белым хабіце, отец Вінцэнт Сенкоўскі, і ён нават пад канец жыцця казаў, што падрыхтуйце для мяне две труны, адну для мяне, а другую для кангрэгацыі. І ў гэты момант прыходзіць менавіта благаслаўлёны Юрый Матулевіч, ужо тады святар дэцызіяльны, выхаваны, паходзіў з тых тэрыторыях мар'янскіх, пад Мар'ямполя выхаваны. Ён хоча быць законнікам, хоча аднавіць мар'янаў, але разумеючы, што гэта нелегальна ў дзяржаве, ён просіць папу рымскага дазволіць мар'янам быць у чорных сутанах і так патаемна аднаўляе 1909 годзе ордэн, і калі тады гэта ўжо кангрэгацыя стала, і тады калі ён аднавіў, бо апошні мар'янін белы, і ён першы чорны. Праз 15-20 гадоў, калі ён паміраў, у 1927 годзе, ўжо было больш за 200, то есть там па 300 чалавек па ўсім свеце мар'янаў. То бок, дзякуючы вось такой у двухкосці прадпрымальнасці Матулевіча, мар'яне перапрануліся. І перапрануліся, і перажылі вось гэтую такую, можна сказаць, выміранне. Таму сёння кангрэгацыя, скажам, сёння працуем у 19 краінах, у чорных сутанах, але так з цікавасці скажу, што год таму, у 2023 годзе, капітула генеральная ў Рыме прыняла рашэнне, што мы мар'яне можам вярнуць белы хабіт, які будзе, так, урачысты ці не абавязковы, таму што гэта цэлае стагоддзе прайшло, але мар'яне могуць насіць таксама вось белыя хабіты, у многіх краінах ужо пераходзіць, можа таксама і мы паш'ем сабе некалі. Адно магу так зазначыць, падкрэсліць, у нашых канстытуцыях такі афіцыйны дакумент, паводле якога мы жывем, адным з першых пунктаў напісаны такія словы, я памятаю яшчэ, калі быў у навіцыяце, яны былі такі вялізнымі літарамі на ўсю сцену напісаныя: «Таямніца беззаганнага зачацця з'яўляецца сутнасцю харызмату кангрэгацыі і ад самага пачатку яе існавання асаблівым знакам, сілаю і радасцю мар'янскага паклікання». Знакам, сілаю і радасцю мар'янскага паклікання. Тое, чым мы да сённяшняга дня жывем. Калі белыя хабіты зніклі, то ўсё ж такі гэта любоў да беззаганнага зачацця і за часы Матулевіча, і пасля яго яны сталіся нашай сутнасцю харызмату. Сапраўды, вось для мяне гэта вельмі такая цікавая гісторыя, што амаль што знікшы ордэн, закон, так, вось з аднаго чалавека, дзякуючы вось такому провіду. Магу сказаць, чаму так адбылося. Ёсць такі момант, калі паміраў святы отец Станіслаў, мар'яне працавалі ў 4 месяцах, і быў такі польскі горад, Новы Іерусалім яго назвалі, збудавалі поўнасцю як Іерусалім. Яго збудаваў біскуп Віжбовскі такі, сёння гэта горад Кальварыя. І калі ён паміраў, ён просто пачаў раздаваць там усім законам розную спадчыну, розныя касцёлы. Мар'яне недзе там замешкались, прыйшлі апошнія. І калі ён кажа, і калі мар'яне прыйшлі, так упрошчваючы, ён кажа, што ўжо мяне нічога не засталося, вам я пакідаю толькі Божий провід, значить, Боже провідзенне, то есть Божий провід. І гэта спраўдзілася. Вось, па-першае, на працягу гісторыі некалькі разоў былі розныя крызісы, кангрэгацыя ператрывала. Вось гэты момант, калі мар'яне выміралі, Божий провід быў такі, што мар'яне выжылі. Божай моцы, і вы былі моцнымі. Так. Але калі мы пагаварылі пра кангрэгацыю айцоў мар'ян, пра харызмат, вось першая харызма, так, беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі. Ужо і дагмат прыняты. Ці ёсць сёння патрэба размаўляць пра беззаганнае зачацце? Ці актуальная гэтая тэма? Это частае добрае пытанне, частае, калі ўжо дагмат прыняты, то ці ёсць сэнс, што там бараніць ужо? Тут афіцыйны касцёл сваю пячатку паставіў. Ёсць, безумоўна, можа не бараніць, але ёсць патрэба пра гэта казаць, распаўсюджваць, таму што
Што такое безаганае зачацце? Гэта перадусім не нейкая там Марыю высоўваем на першы план. Першы чаргу гэта знак Божай міласэрнасці, што Бог так быў міласэрны да чалавека. І пра гэта гаворыцца нават у дакуменце у самой Булле, што Бог сваёй міласэрнасці так полюбіў чалавека, што вось выбраў Марыю, каб вось такім простым незвычайным чынам уратаваць нас. І кажа таксама пра Божий провід, той, што мы толькі што казалі, што Бог для кожнага з нас мае план. Папа Ян Павел II, многія, думаю, слухачы, гледачы яго памятаюць, ён некалькі разоў, нават на пачатку пантыфікату, сказаў, што беззаганнае зачацце – гэта сінтэз хрысціянскай веры, які ўключае ў сябе фундаментальнай праўды аб'яўлення. Можна сказаць, простымі словамі, гэта такі падручнік ці катэхізіс беззаганнае зачацце, калі яго разумеем, гэта катэхізіс, які нам дазваляе зразумець усю нашу веру. Беззаганае зачацце вучыць нас пра важнасць кожнага чалавека, што Бог мае план для кожнага. І калі мы гаворым пра беззаганае зачацце, мы гаворым не пра сухі дагмат, пра нейкую формулу, такую прыгожую, але перадусё, каб гэтым жыць, беззаганным зачаццем, каб быць як Марыя. Гэта таксама дагмат пра святасць чалавечага жыцця ад пачацця аж да натуральнай смерці, таму што, калі кажам пра пачацце, што ў гэты момант такі Бог цуд робіць, значыць, у момант пачацця яшчэ да нараджэння, гэта ўжо жыццё святое, дадзенае Богам, толькі Бог мае ўладу ім забіраць, даваць. Таксама, у пэўным сэнсе, калі глядзім на Марыю, то праз Марыю Бог узвысіў усіх нас. Значыць, калі нехта з нас, людзей, ўсё ж такі дасягнуў такой вышыні. Можна? Можна. З Божай дапамогай, такімі простымі словамі. Таксама, отец Станіслав называе Марыю шэдэўрам, такім арцытворам Бога. Сатана вельмі баіцца беззаганнага зачацця, вельмі баіцца. Нават калі кажам пра малітву за памерлых, отец Станіслав часта гэта падкрэсліваў, вельмі звязваў з беззаганным зачаццем, што Марыя, якая ратуе душы, які церпяць у чыстцы. Белы хабіт таксама, ці белы колер – гэта знак чысціні, знак прыгажосці, святасці, чысціні, прыналежнасці да Бога. У нашых марыянскіх малітвах, у малітоўніках, кожны дзень, які молімся, мы такія словы кажам: «Праз тваё беззаганае зачацце, Марыя, выпрасі чысціню цела майму і святасць душы маёй». Пазней заканчваем: «Імакулята вергніс Марыя концепцыю, святно без салюс эт протэкцыю». Беззаганае зачацце Дзевы Марыі няхай будзе нам збаўленнем і абаронай. Шмат пра што тут тэалогіі казаць. Я думаю, это вельмі актуальна, і нездарма папы гэта ўстанавілі дагматам. Нездарма за гэта столькі змагаліся. Сапраўды так. Мы святкуем гэту урачыстасць, так? Так, гэта урачыстасць. Это урачыстасць 8 снежня, але ў гэтым годзе 9. Вы патлумачылі, гэта тэхнічны такі момант. А што адметнага ў літургіі ў гэты дзень? Там ёсць такая навена. Увогуле, трэба зазначыць, это мала хто ведае, што беззаганае зачацце, яшчэ у Булле гэта і напісана, гэта раней было свята такого ўзроўню, як Божае нараджэнне. Таксама пасля беззаганага зачацця была актава, як у нас ёсць Божае нараджэнне, Пасха. Цяпер недаўна мы святкавалі актаву ўсіх памерлых. Это значыць, 8 дзён пасля свята яшчэ святочна святкуецца. Тое самае было пасля беззаганага зачацця. Пазней яно неяк занікла. Перад беззаганным зачаццем мы молімся навену. Гэта значыць 9 дзён, калі падрыхтоўваем сябе духоўна да гэтай урачыстасці, і спецыяльная малітва, яна заканчваецца літаніяй да беззаганнага зачацця. Ёсць такая малітва. Гэты дзень таксама патранальны, гэта значыць галоўны нашай кангрэгацыі, таму што ёсць гэта ў нашым тытуле, гэта патранальнае свята кангрэгацыі, гэта адпуст у нашай парафіі, таму што это ў гэтым тытуле, таму двайное такое свята. У гэты дзень марыяне аднаўляюць свае шлюбы, свае абяцанні. Значыць, як, яны ўжо складзены навечна, але мы іх так яшчэ раз перад Богам паўтараем урачыста ва ўсёй супольнасці ці ў прысутнасці парафіі. Ёсць прыгожая малітва
таксама можам там пазней там паказаць недзе, думаю, у каментарах ці пакінуць ссылку. Вяночак да вяночак да 10 цнотаў Марыі, якой моляцца Мар'яне. Так як мы казалі, што ў гэтым годзе беззаганнае зачацце прыпадае 9-га, таму што 8-га гэтага нядзеля, якая мае літургічнае першынство. Ну, такіх шмат момантаў цікавых. Але папрашу таксама распавесці, што ж за падзея адбудзецца тут, у парафіі беззаганнага зачацця Панны Марыі, што ў Сухарова 9 снежня. Так, Што тут нешта будзе? такое новае будзе. З нагоды вось і гэтага юбілею, і дагмату, і мы завяршаем святкаванне 350-годдзя нашай кангрэгацыі стварэння. Тут у нас у Беларусі, у нашай парафіі група асоб прыме шкаплер беззаганнага зачацця і далучыцца так званага братства беззаганнага зачацця. Магу паказаць такі, ось так ён выглядае. Можна замеціць медалікам. Увогуле шкаплер ці братствы – гэта тое, што існавала яшчэ да Мар'янаў. І там свая гісторыя, як Маці Божая аб'явілася слузе Божай Уршулі Бенеказам. Такая была. Яна аб'яўляе гэты шкаплер, і тыя, хто будзе яго насіць, і светскія людзі таксама, яны атрымаюць ад Бога адпаведныя дары. Пазней такі ордэн тэатынцаў прыняў гэта, пачалі распаўсюджваць, і ўжо ў часы Айца Станіслава актыўна ствараліся братствы, значыць, людзі, якія насілі гэты шкаплер, жылі духоўнасцю гэтага дагмату, беззаганным зачаццем. І таксама, калі з'явіўся Айцец Станіслав, ён заахвочваў яшчэ пры яго жыцці шмат братстваў было створана, заахвочваў братоў ствараць братствы. Усе мар'яне пад хабітам насілі шкаплер, ці медалік сёння носім, ці шкаплер, сёння у нас ёсць крыж вечны таксама. І пазней звярталіся яшчэ Айцец Станіслав Папчынскі, пасля яго розныя генералы да ордэна тэатынцаў, просячы нам аб дазвол таксама гэты шкаплер распаўсюджваць. Ну, бо гэта наш харызмат беззаганнае зачацце. Такі дазвол атрымоўвалі рэгулярна, і вось ужо ў нашыя часы генерал 2008 годзе апошні быў такі дэкрэт, калі генерал тэатынцаў даў нам назаўсёды вечны дазвол нашаму генералу і усім мар'янскім духоўным. Значыць, д'яканы, біскупы, святары мар'яне могуць накладваць гэты шкаплер, і нават наш генерал мае права даць вось нейкаму святару права накладаць, благаславіць, і гэта ўжо сталася такім нашай традыцыяй. У Беларусі вось пакуль што не было, спадзяемся, пачнем. На сённяшні дзень па свеце больш за 5000 асобаў да братства належыць, увесь час расце. Агульна, так простымі словамі, гэта братства, гэта такое прыватнае аб'яднанне вернікаў, духоўнае, якія жывуць у свеце, прымаюць удзел у духоўнасці, апостальстве айцоў мар'янаў, і асобы, якія носяць шкаплер у жыцці часовым, так і пасля смерці, яны маюць удзел у духоўных добрах кангрэгацыі і будуць запісаны ў так званую кнігу братства. Айцец Канстанцін, маю жорсткае пытанне. А ці сёстры могуць быць у братстве? Могуць. Она называецца братствам, там это для асобаў светскіх. Простымі словамі, такі, ну, трэці ордэн, нешта такое. Трэці ордэн светскіх, это для светскіх асобаў ёсць. А калі вы пра тое, ці ёсць сёстры мар'янкі? Не, такога няма. Я пра тое, хто можа ўступіць у братства. Братства ці могуць там уступіць... быць у братстве жанчыны? Могуць уступіць асобы, якія католікі, маюць 18 год, ну і хочуць гэтым жыць, хочуць медалік, добра. Хочуць медалік, шкаплер. Айцец Канстанцін, і маю да вас апошняе пытанне. Ці не засланяе нам беззаганнае зачацце і ўвогуле сама вось Панна Марыя і постаць, ці не засланяюць не на Бога? Да, думаю, гэта добра падкрэсліць так наканец, што калі мы кажам пра святасць Марыі, беззаганнае зачацце, гэта не дагмат пра Марыю, пра нейкія заслугі, далі дагмат пра дзеянне Бога, пра тое, што Бог зрабіў у яе жыцці. Гэта дар, прывілей, які Марыя ў сваім жыцці добра выкарыстала. І гэта такі знак пра тое, што Бог мае план для кожнага з нас. Такі просты прыклад, калі мы ядзім яблыка,
яблык, мы думаем пра яго смак, пра яго, як яно выглядае, як смакуе, як яно прыгожае. Мы не думаем пра таго, хто садзіў, хто паліваў, пра гэты працэс, які адбываліся. Таксама і безаганнае зачацце гэта плод. Мы бачым Марыю у яе прыгажосці, святасці, але вось за ўсім гэтым стаіць той, хто гэты плод стварыў, Бог. Збаўляе нас не Марыя, збаўляе Бог. Марыя для нас ікона такі, ось, якая паказвае, што Бог зрабіў у ёй, што можа зрабіць нам. Вельмі прыгожае, добрае параўнанне, што Марыя гэта той яблык, які мы бачым толькі напрыканцы, не бачачы увогуле ўвесь працэс, як мы гэта яблык атрымоўваем. Я хачу вельмі шчыра вам падзякаваць за такую грунтоўную падрыхтоўку, за ўсе вашы адказы, за ўсе гістарычныя цікавосткі, якія вы нам дадалі сёння. Вялікі дзякуй. Было вельмі цікава і прыемна вас слухаць. І нашы гледачы і слухачы, напэўна, таксама штосьці цікавае скарыстаюць для сябе. І ўжо на гэту урачыстасць, магчыма, будуць глядзець крыху іншымі вачыма. Дзякуй таксама. Жадаю добрай урачыстасці і добрага перажывання, разумення, святкавання гэтага свята. З Богам. З Богам. Адкуль пайшло свята.